Евангелле паводле Мацвея. У той час Езус праходзіў у шабат праз збожжа, а вучні ягоныя згаладаліся і пачалі зрываць каласы і есці. Фарысеі, убачыўшы гэта, сказалі яму: «Вось вучні твае робяць тое, чаго нельга рабіць у шабат». А ён адказаў ім: «Вы не чыталі, што рабіў Давід, калі згаладаўся сам і тыя, хто быў з ім, як увайшоў у дом Божы і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга было есці ні яму, ні тым, хто быў з ім, а толькі адным святарам. Або ці не чыталі вы ў законе, што ў шабат святары ў святыні парушаюць шабат? Аднак не вінаватыя. Але кажу вам, што тут нешта большае за святыню. Калі б вы ведалі, што азначае «міласэрнасці хачу», а не ахвяры, не асудзілі б невінаватых. Бо Сын чалавечы – гаспадар шабату.